Не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў твой вяз крануў галінамі заплечча. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта, ці бачыш, вырас сын які, скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам, калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць, сынок, і крык радасная тата. Бацькоўскім быў мне кожны крок, усе ішлі салдаты. Каторы раз заходзіў снег, домой вярталіся суседзі. Я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае «прыедзе». Калі ж у крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць, глыбей заворвалі маршчыну. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: пазнаеш, сынок, вось наша ўся сямейка ў хаце. Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.